Паважаныя сябры, сёння мы сабраліся з вами, каб пагаварыць на вельмі важную актуальную тэму апошніх дзён, апошнім часам. Гэта ваш удзел у мясцовых выбарах. Чаму вы пашлі ў гэтую палітычную кампанію? Сергей, пачнем з вас. Меня зовут Сергей Пантус, я балатуюся ў дэпутаты Бярозаўскага гарадскога савету. Я бачу сэнс удзельнічаць у гэтых выбарах. Зараз патлумачу чаму. Па-першае, я нарадзіўся і вырас у гэтым горадзе, і я добра ведаю праблемы этого города. Я адпрацаваў на нашым шклозаводзе, адзіным прадпрыемстве ў горадзе больш за 15 гадоў. Ведаю звязаны з гэтым праблемы. І па-другое, удзел у выбарах я лічу таму вартым, што мы працуем на перспектыву, таму што не маючы ілюзіяў у выніках выбару, я веру ў тое, што я магу абудзіць грамадства, і ў пэўны момант мы зможам пераламіць сітуацыю да лепшага. Таму варта удзельнічаць. Зразумела. Вітольд. Меня зовут Вітольд Ашурак. Я таксама балатуюся кандидатом у депутаты Бярозаўскага гарадского совету. Ну так, я мушу згадзіцца с коллегой Сергеем, что перш за ўсё падкрэслю, что гэта пытанне сістэмнае. Это сістэмнае пытанне, калі выбарцы не будуць мець альтэрнатывы, нічога далей не будзе. Нічога не будзе, таму што у пэўны час, калі сітуацыя можа змяніцца, калі мы можам атрымаць вакно магчымасцей, і у выбарцаў не будзе альтэрнатывы, працэс захрасне. І таму мы павінны браць удзел у палітычнай кампаніі. Прынамсі, мы палітычная партыя. У нас у гэтай сітуацыі альбо заставацца палітычнай партыяй, альбо заходзіць у дысідэнты. Відавочна, што лепей застацца палітычнай партыяй. Якую палітычную партыю вы прадстаўляеце? Я прадстаўляю партыю БНФ. Прынамсі, у Бярозаўцы, у нашым горадзе, партыя БНФ прадстаўлена мною і маімі сябрамі. Сергей таксама партыя. Таксама партыя БНФ, я кіраўнік раённай арганізацыі партыі БНФ Паліцкаму раёну. Больш за то я хочу сказаць, што партыя БНФ в Бярозаўцы ў Ліцкім раёне і ледзьве не адзіная актыўная партыя, палітычная партыя, якая займаецца палітычнымі справамі. І хочу дапоўніць Вітольда, што мы на выбары ідзем не паасобку, мы ідзем як каманда, а наша каманда гэта не мы дваёх, гэта ўся наша партыя БНФ, у якой шмат разумных людзей і якія праблемы будзем вырашаць усёй супольнасцю нашай партыі. І плюс нашыя прыхільнікі. Так. Вось вы кажаце пра праблемы, і зразумела, што мясцовыя дэпутаты якімсьці чынам вырашаюць гэтыя праблемы. Якія вось на вашым участку, будем казаць, 3 альбо 5 асноўных праблем, которые вы на сваім участку будете вырашаць, і Вітольд таксама? Я думаю, асноўная праблема і на маім участку, і на участку Вітольда – это экалагічная абстаноўка в нашым горадзе, бо з моманту запуску вытворчасці шкловаты экалагічная абстаноўка вельмі пагоршылася. Літаральна пару дзён таму я ўвечары ішоў да хаты, каля заводской сцяны было проста не прадыхнуць. Я аж закашляўся і не ведаю чаму, бо ось канкрэтна акрэслена праблема, няма грамадскага кантролю над гэтай вытворчасцю. Намаганнямі ў прыватнасці і Вітольда былі пастаўленыя фільтры і пабудавана печ дожыву, але немагчыма пракантраляваць, як яна працуе, ці працуе ўвогуле. Няма допуску грамадскасці да кантролю. Вось гэта я лічу асноўная праблема. Ну і другая праблема – это справаздачнасць выбарцаў. Ось я то ведаю. Не выбарцаў, а выбарнікаў. Дзякую.
Я то ведаю депутата на маёй акрузе, але я ўпэўнены, што 90% выбарнікаў не ведаюць, хто депутат па іхняй акрузе. Таму што за ўвесь папярэдні тэрмін я не бачыў ніводнай справаздачы, што яны зрабілі, што робяць. Я лічу, гэта таксама празрыстасць і справаздачнасць народных выбраннікаў на сваіх участках. Ось я таксама буду з гэтым змагацца і ад сябе абяцаю, што справаздачнасць і цалкам адкрытасць сваёй працы. Дякую, Вітольд. Безумоўна, я згаджуся з Сергеем, што так, галоўная праблема – это экалогія. Экалогія увогуле ў нашым горадзе. То бок, так, у нас 18 акруг выбарчых, але галоўная праблема для ўсіх – гэта экалагічнае становішча. Прынамсі, гэтая вытворчасць шкловата, якая запущена, якая пачала працаваць, яна толькі пагоршала, я падкрэслю, яна толькі пагоршала экалагічную сітуацыю. Экалагічная сітуацыя ў нашым горадзе і без гэтага просто дрэнная. Утрыманне свінца, цяжкіх металаў, свінца, ртуці, як не дзіўна, адкуль у нас ртуць? Таму што цягам савецкіх гадоў тут у акрузе у нас былі пастаўлены ракетныя базы. Я атрымліваю інфармацыю, я потым расказваю гэта людзям, і людзі ў шоку. А факт застаецца фактам. Такім чынам, так, экалогія – это адна з самых хворых месцаў нашага горада. Што яшчэ мяне напружвае? Тое, што адсутнічае празрыстасць працы Савету дэпутатаў і празрыстасць гэтых рашэнняў, галоснасць рашэнняў. Людзі выберуць дэпутатаў, і на гэтым ўсё скончыцца. Так, Сергей падкрэсліў, справаздачы ніякай. Такого не павінна быць. То бок, людзі павінны ведаць, якія пытанні разглядаюцца, якія рашэнні выносяцца. І, безумоўна, я далучуся да Сергея, справаздача. Мы выбираем слугу народа, а не гаспадарыка, не пана якога. Гэта трэба зацвердзіць у першую чаргу самім кандыдатам. Зараз будуть збиратися депутати обласний совет, районний совет і місцевий совет. Чому ви пішли на самий нижній ранг? Чому це не районний, не обласний совет депутатів? До мене питання. Я лічу, що треба робити все поступово. То бок вылететь на коні, помахать шашкой, безумовно, это выглядае прыгожа, але карысці будзе больш, калі адказныя людзі пачнуць займаць гэтыя самыя ніжэйшыя прыступкі. То бок трэба ісці з самага пачатку. Калі людзі нам павераць, тады будзе рух далей. Мы не просим кредиту доверу, бо были такие люди, которым давали кредит доверу, нехай судять люди нас по тым учинкам, якія мы здзейснілі. Таким чином пачнем з самого початку, далей полезем. Сергей, мы часто з Вітольдом абмяркоўваем эту праблему, тому тут амаль што няма нічога і дадаць, я цалкам згодны з Вітольдам. Па-другое, я лічу, што я лепей буду добрым дэпутатам гарадскога савету, чым сярэдненькім раённага ці абласнога. Калі я сапраўды набуду досвед тут, магчыма, я пайду далей,
калі ж з'явяцца людзі больш дасведчаныя, больш спрытныя, то я цалкам іх падтрымаю. У меня няма мэты дарвацца да ўлады. У меня мэта змяніць сістэму да лепшага. У Березовцы на 18 депутатских мандатов претендует 20 человек. Две округи альтернативные, ваши, Витольд, ваши, Сергей. Коли откинуть то, что партия БНФ удельнейшая в этих выборах, что можно сказать про те остальные 16 округов? Это некая апатия среди населенства людей, ну, среди населенства Березовки, которые люди не хочут идти там у выборы, какие проблемы решать. Я лічу, што гэта тэндэнцыя наогул апошніх гадоў па ўсёй Беларусі, бо, зразумела, стабільнасць, гэтая славутая стабільнасць, яна ўжо выклікае апатыю ў людзей, і людзі пачынаюць цікавіцца. З размоваў з людзьмі людзі часта говораць, я палітыкай не цікаўлюся. Ну, я іх зразумею, зрэшты, чаго ім цікавіцца, калі ім удаўліваюць з тэлевізара, з радыё, ледзьве не з лядоўні, што за вас ужо ўсё вырашана. Не лезьце вы ў гэтую палітыку. Таму у людзей не хватае звычайнай пачатковай палітычнай пісьменнасці. Таму гэта праца на нізавых узроўнях, гэта таксама частка будзе маёй працы у выпадку абрання мяне дэпутатам. Дякую, Вітольд. Ну, я згаджуся. Таксама мы абмяркоўвалі гэтае пытанне так вот нефармальна, кухонна. Я яшчэ падкрэслю одну такую акалічнасць. Округ 18, а кандидатов 20. Вот. Что про это, об чым это гаворыцца? Это гаворыцца яшчэ аб тым, што у тых людзей, якія вырашаюць пытанні, вы мяне разумееце, яны маюць кадравы голад. Люди не хочуць ісці, не быць якімі-то марыянеткамі, балванчыкамі, таму што відавочна, што іх падстаўляюць. Ну, прынамсі, як это выглядае? Ну, надо, ну схадзі, а што рабіць? А нічога і рабіць і не трэба. Ну, чалавек думае, адзін пагодзіцца, а другі падумае, на халеру это мне патрэбна. Прынамсі, маладых увогуле няма. Увогуле няма маладых. Ну, людзей сярэдняга ўзросту, як мы з Сергеем, ну, яшчэ ёсць, але на этих людзей у большай ступені маюцца які-то апасродкаваны ўплыў. Ну, яны дзесьці больш залежаць ад улады. Тут можа быць прапанова такая завуалированная, альбо. Зразумела, чалавек пагодзіцца. Ну і потым, безумоўна, мне это нагадуе становішча канца 80-х гадоў. Я добра памятаю канец 80-х гадоў, калі гэта было настолькі фармальна, настолько девальвировано, что просто выглядало як фарс. До речі, мы зараз таксама наблюдаем фарс. На 18 округ 20 кандидатов, то бок 16 безальтернативные. Голосуйте за кого хочете. Я хочу додать Витольда, вертаючись до першого питання. Конец Советского Союза, выборы, тогда выборы были честные. Их не было потреби фальсификовать, альтернативы не было. Тому выборы честные. Вот то, что некоторые говорят, того, что вы удельничаете в выборах, подскаться. Ну так, мы не удельничаем, и выборы проходят честно. Честно, так, допускают назиральников до подлику голосов, подличивается, вот вам так званая легитимизация этой влады. А и один безальтернативный кандидат честно становится депутатом. Так, и все честно, все ровно. Все довольны, Кроме всех. Все, наверное, кто занимается этим, довольны, а люди подумают, да, и снова крокодилы нас подманули. Березовка город невеликий, в принципе, тут усі один одного ведаюць, альбо Утвар, альбо асабіста. Ці ведаеце вы своих оппонентов на своих участках, Витольд? Утвар ведаю, безумоўна, хутчэй за ўсё, это паважаны чалавек, яна працуе
прозвище Захаренко. Яна працуе на школзаводзе майстрам змены. Ну, зразумела, што дылетанта туды не паставіць. Зразумела, што яна ведае сваю працу. Вось. Навошта ёй ісці ў кандыдаты, маючы паважаную пачесную працу, я не ведаю, это не да мяне пытанне. Вось. Ну, увогуле ставіцца як-то перадузята да апанента, тым больш у таком сур'ёзным справе, я лічу некарэктным, і гэтага быць не павінна. Нават калі ты ведаеш, што улада паставіла, зрабіла якую-то шахматны ход, я падкрэсліваю, я не падкрэсліваю вартасць этого хода. Ты павінен ставіцца, ты павінен памятаць, што гэта жывы чалавек. Цалкам магчыма, гэты чалавек таксама не надта хоча быць тваім апанентам. Каб лічылі галасы, у мяне былі б добрыя шансы. Не ведаю. Час покаже. Сергей, я так само ведаю. На моєму участку, до речі, 3 йде кандидата. У мене самий альтернативний участок у Березовці. На жаль, другого не веду, но основне, як я лічу, до речі, їздив у виборчій комісії кругової, згадуюсь тільки його, це теперішній керівник житлово-комунальної господарки Березовський, це господар Зданович. Я його ведаю, достатково добре ведаю. Хороший чоловік. Але як чоловік системи, тим, принаймні, його попросили стати чоловіком системи, я ще раз хочу підкреслити, що я не йду змагатися з конкретною особою. Я хочу переломить, изменить систему, при которой инициатива будет идти снизу и при которой обранники будут прислуховываться до меркования народа. Улічвать меркование народа. Ось. І тому я навіть жадаю перемоги своєму опоненту, не відмовляючи своєї перемоги. Ось. Я хочу тільки своєму опоненту пожадати бути чесним, відкритим, справедливим. І у випадку його перемоги чекаю від його справоздачі, від діяльності його. Так, це було б вельми цудовно, Віталій, щоб ви пожадали своєму опоненту. Что б я пожадал своему оппоненту? Терпение. Ну и безумовно справоздача. Уже коли яны займуць гэту пасаду, я паклапачуся, каб нагадаць ім пра справаздачу. А справаздачу згодна Канстытуцыі. Згодна нашего выбарчага права. То бок спакойнага жыцця, дарэчы, не будзе. У нас вельмі шмат праблем, якія патрабуюць увагі. Со своего боку я буду нагадывать про эти проблемы и буду менавіта прыцягваць увагу депутатаў, калі яны выйграюць, да гэтай праблемы. Хочу только додать еще, что нагадать, что депутаты мясцовых советов заробку не атрымліваюць, тому той же аргумент, что вот дарваліся до кормушки, як бы не працуе ў дадзеным выпадку, тому справаздачнасць тут у першую чаргу. То бок губляць все одно няма чаго. Кормушку не згубіш, тому трэба быць честным. Дзякуй, сябры, чакаем выбораў, чакаем справаздачы. Добра. Дзякуй. До зустрічі.